Калюн! Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з камфам спяваць. Разам з камфам спяваць. Уоллес ды Лун, дядька Гары тут, матуля, татуля, все разом мы і ты. Гай! Разом з камфам спявай. Кінотэатр дядькі Гары. Аднойчы Хамф чакаў, калі прыйдзе дядька Гары. Уоллес і Лун таксама чакалі. Дядька Гары меўся адвесці іх у кінотэатр. Я яшчэ ніколі не быў у кінотэатры. І я таксама. А я быў. Там ты ясі папкорн, а яго цэлае вядзерца. Глядзіце, нехта ідзе. Гэта не дядька Гары. Вунь ён! Але з ім хтосьці яшчэ. Гэта Флора, сяброўка дядькі Гары. Яна таксама пойдзе з вамі ў кінотэатр. Прывітанне ўсім. Пазнаёмцеся з маёй сяброўкай Флорай. Вітаю. Дужа прыгожыя завушніцы. Дзякую. Гэта Лун, гэта Уоллес, а гэта мой пляменнік Хамф. Прывітанне. Вітаю. Усе гатовы ісці ў кіно? Так! Папкорн! Пачакай, Уоллес. Да пабачэння. Ісці да кінотэатра далёка, таму трэба чакаць аўтобус. Едзе аўтобус! Не, гэта не наш аўтобус. Дядька Гары, вунь едзе іншы. Вось гэты наш. Так. Усе заходзьма. Асцярожна. Пачакай, Уоллес. Кінотэатры вельмі вялікія. Оу! Гэта кінотэатр. Не, гэта не кінотэатр. Тады гэта? Не, гэта не кінотэатр. Устаем, дзеці. Нам час выходзіць. Мы ля кінотэатра. Ура! Ура! Папкорн! Пачакай, Уоллес. Дядька Гары купіў білеты, а яшчэ папкорн. Адзін табе, Лун, адзін для Уоллеса і адзін для Хамфа. Дзякуй, дядька Гары. Дзякуй, дядька Гары. Папкорн! Дзякуй! І яны ўвайшлі ў вельмі вялікую залу. Пачакай, Уоллес. Які вялізны тэлевізар! Вельмі вялікі тэлевізар. Вельмі. Гэта не тэлевізар, а кінаэкран. Мне не відаць. Мне таксама не відаць. Сядайце на папкорн, як я. Не трэба. Ой. Не страшно. Поделим попкорн Хамфа и Лун.
Можна твой попкорн, Хамф? Добра. А я сяду сюди. Не треба. Ох, вох. Не страшно. Мы поделим Хамфов попкорн. Можна мне сесть и тебе на колени? Добро. І мне. И мне. Хамф, Лун и Уоллес сядзелі на коленях у дзядзькі Гары і ели Хамфаў попкорн. Спачатку вядзерца трымаў Хамф, потым яго трымала Лун, а потым ніхто не трымаў. О, не! Не страшна. Не страшно. Давайте просто глядзець фільм. Нам трэба яшчэ. Пачакай, Уоллес. І яны ўсе разам пайшлі па новы попкорн. Падлога цяпер была вельмі хрусткай. Гэтым разам дзядзька Гара ўзяў вялікае вядзерца попкорну. І яны вырашылі, што зручней паесці яго звонку, бо там не так цёмна. Попкорн трымаў дзядзька Гары, каб усім дасталося, і ўсе былі шчаслівыя. Нават птушкі. Мне спадабалася ў кінатэатры з табою і Флорай, дзядзька Гары. І мне. И мне. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Асабістая падзяка Яўгену Бараноўскаму, Андрэю Дубянецкаму, Валерыю Ваяйкову, Стасу Мельгую, Валерыю Савіцкаму, Іллю Гуцалюку, Захару Жамойдзіну, Арэне Валацько, Максіму Кузьмічу, Аляксею, Вадзіму Зеньку, Геннадзю Сарана, Александры Савіцкай. Підпишіться на канал.